Імя гэтага пластычнага хірурга вядома далёка за межамі Брэста, дзякуючы індывідуальнаму падыходу да кожнага чалавека і, канешне, наглядным вынікам работы. 21 год у хірургіі, з іх 10 Геннадзь Какоўка робіць прыгожымі людзей. Хоць сам адзначае, кожны чалавек ад прыроды ідэальны сваёй індывідуальнасцю. А справа пластычнага хірурга толькі скарэктаваць некаторыя рыскі ў знешнасці. Прафесіянал памятае кожнага пацыента і кожную аперацыю, нават першы сур'ёзны опыт – коррекцию ушных раковин. Это ребенок был, и дети достаточно жестоки в своем коллективе, они всячески дразнят детей, поэтому те дети испытывают, которые имеют какую-то проблему, комплекс, и приводят их родителей, чтобы мы как-то помогли. Была такая, да, я хорошо помню этого ребенка, девочка, она была лопоухая. Сколько лет? Ее очень сильно дразнили, 7 лет ей было. Зазвычай комплексы з дзяцінства, а таксама жаданне захаваць маладосць прыводзіць у кабінет Геннадзя Какоўкі. Маладзейшай пацыентцы было 23 гады, самай узроставай 83. Зрэшты, не дзіўна, што ўсе мараць быць прыгожымі, тым больш даручыць важныя змены высокакваліфікаванаму хірургу. Але аднаго жадання аказваецца мала. Допустим, если у нас с пациенткой кардинально расходится представление о эстетике, о красоте, например, приходит ко мне девушка и говорит, я хочу увеличить грудь. И хочу увеличить грудь на вот такого-то размера. Я измеряю ее антропометрию и прихожу к выводу, что, на мой взгляд, это будет некрасиво. Чым не пацвярджэнне, Геннадзь Какоўка не проста хірург, а чалавек, для якога эстэтыка і здароўе людзей у абранай прафесіі вышэй за ўсё. Побач з прыгажосцю ўжо 25 гадоў урач-дэрматолаг-касметолаг Ніна Круковіч. Не сакрэт, сфера прыгажосці ідзе наперадзе часу. З'яўляюцца новыя сродкі і метады ўдасканалення выгляду. І ўрач абавязаны трымаць руку на пульсе. Все больше внедряется в практику использование аппаратных косметологических процедур. Также более часто к решению проблем возрастных изменений кожи лица используются инъекционные методы коррекции. У сярэднім дзень Ніна Круковіч прымае 15 пацыентаў. Да яе звяртаюцца па лячэнні скуры, выдаленні новаўтварэнняў, пры аблысенні, пігментацыі і яшчэ не з адным дзесяткам праблем. Спецыяліст ажыццяўляе працэдуры маладосці, а яе дэвіз у справе захавання і падтрымання здароўя і прыгажосці галоўны, рэгулярны, а не аднаразовы догляд. У пагоні за прыгажосцю важна не перастарацца і часцей успамінаць словы першай заснавальніцы вялікай карпорацыі касметыкі і парфюмерыі Эстэ Лаудер. Самы прыгожы твар у свеце толькі ваш.